Выглядае, што ў Александра Лукашэнкі з'явіўся сур'ёзны канкурэнт на званне галоўнага саюзніка Уладзіміра Пуціна ў вайне супраць Украіны. Новым Лукашэнкам Пуціна можа стаць лідар Паўночнай Карэі Кім Чен Ін. 24 кастрычніка Расія ратыфікавала дамову аб усеабдымным партнерстве з КНДР, у тым ліку і ў вайсковай галіне. Адразу пасля гэтага з'явілася інфармацыя, што Кім Чен Ін высылае на расійскую вайну супраць Украіны сваіх салдат. Паглядзіце, як тады адрэагаваў на гэту информацию Лукашенко. Вот власти Украины и власти Южной Кореи утверждают, что Северная Корея... Чепуха. Это эскалация военного конфликта. Так усе даведаліся, што, аказваецца, Путин не інфармуе свайго саюзніка, малодшага брата, пра некаторыя свае пляны. А гэтыя пляны пацвярджалі здымкі і відэа, як мяркуецца, салдат з Паўночнай Карэі на расійскіх палігонах. І першымі іх распаўсюдзілі менавіта пракрамлёўскія паблікі. Вот они побежали. Не адмаўляў гэтага і сам Уладзімір Пуцін. А пікантная дэталь у тым, што не адмаўляў у той самы дзень і ў тым самым месцы на саміце БРИКС у Казані, дзе Лукашенко гэта адмаўляў. Снимки, они вещь серьезная. Если есть снимки, значит, они что-то отражают. Але не для Лукашэнкі. Мы корейцев там не фиксировали. 5 лістапада у Міністэрстве абароны ЗША пацвердзілі, што ў Курскай вобласці Расіі знаходзіцца ад 10 да 12 тысяч паўночна-карэйскіх вайскоўцаў. Больш яны наўрад ці накіруюць, бо у КНДР у самой канфліктнай адносіны з суседзямі. З'явілася відэа, дзе бачна, як салдаты з КНДР атрымліваюць расійскую вайсковую форму. Але нават гэтыя 10 тысяч вайскоўцаў у Курску, як лічаць у Пентагоне, могуць мець вялікае значэнне. За дзень да таго, як Лукашенко казаў, што ён не фіксаваў карэйскі салдат на фронце, Паўночная Карэя заявіла, што будзе аказваць падтрымку Расіі да пераможнага канца. 일관하게 강력히 지지 선언하도록 지시하셨습니다. И с самого начала специальной военной операции уважаемый товарищ председатель государственных дел Ким Чен Ын дал указание, чтобы мы, ни на кого не оглядываясь, неизменно и мощно поддерживали и оказывали помощь российской армии, российскому народу в их священной войне. Гэта міністэрка замежных справаў КНДР Цой Сон Хі на сустрэчы са сваім расійскім калегам Сергеем Лаўровым у Москве. І яна выглядае, ведае больш, чым Александр Лукашенко. Никогда Путин, зная его характер, не пойдет на то, чтобы кого-то уговаривать, чтобы вооруженные силы какой-то страны ввязывались в СВО и в конфликт в Украине. З'яўленне на расійска-украінскім фронце карэйскіх войскаў стала для Лукашэнкі поўнай нечаканасцю. Яно ставіць пад сумнеў яго ранейшыя заявы, што Пуцін ніколі не патрабаваў удзелу ў баявых дзеяннях ва ўкраіне беларускага войска, бо ў тым нібыта няма ніякай патрэбы. У нас не было такого случая, чтобы Путин попросил меня в ходе вот этого конфликта, особенно сейчас, включиться физически в военном отношении в эту войну. Ну что проще, у нас такие отношения, что он может и в шутку, и не в шутку сказать об этом. Відаць, патрэба ўсё ж ёсць. Калі не ўдаецца абысціся без замежных намітаў. І паўночна-карэйскі дыктатар аказаўся больш згаворлівым у гэтым сэнсе, чым Лукашенко. КНДР – адна з некалькіх краін свету, якія адкрыта падтрымліваюць Маскву ў вайне з Украінай. Пханьян прызнаў анексію украінскіх тэрыторый Расіі і паводле шматлікіх паведамленняў забяспечвае расійскае войска боеприпасамі. За здоровье всех присутствующих на этом месте товарищей. Нямецкі фонд Фрыдрыха Наумана падлічыў, што з пачатку вайны Расіі супраць Украіны Паўночная Карэя магла паставіць Расіі ўзбраенне на суму каля 5,5 мільярда даляраў. Сама КНДР звесткі аб ваенных пастаўках не раскрывае. Калі пра адпраўку карэйцаў у Расіі ўжо ведаў увесь свет, здаўся нарэшце
и Лукашенко. А как помогает там Северная Корея, Беларусь, об этом знают только Россия и мы. Но это грозит эскалацией. Они раздувают этот факт. Ого, выяўляецца, што гэта ўжо цэлы факт. Украінцы сцвярджаюць, што Расія будзе выплочваць кожнаму паўночна-карэйскаму вайскоўцу прыблізна $2000, а таксама перадаць Пхэньяну касмічныя тэхналогіі і кампенсуе дэфіцыт рысу ў гэтай краіне. КНДР, нагадаем, адна з самых бедных краін свету. Яна на 213 месцы з 230 па ВУП на душу насельніцтва. І гэта насельніцтва не мае ніякага права голасу ў сваёй краіне, бо Паўночная Карэя адна з самых зачыненых дзяржаў планеты. 우리 인민군 장병들이 발휘한 애국적이고 영웅적인 헌신은 누구든 감사의 눈물 없이는 대할 수 없는 것들입니다. У Паўночнай Карэі адбываецца самы страшны таталітарны эксперымент з людзьмі. І яго вынікам захапляюцца на дзяржаўным тэлебачанні ў Беларусі. Чучхе! Полная самостоятельность. Северная Корея! Чтобы ни один штамм, ни один вирус с Запада не проникал. Экономическая и идейная автаркия. Мы должны опустить железный занавес, прежде всего в своем сердце. И вождь, который рожден солнцем, власть от отца к сыну. В такой конфигурации КНДР стоит. И нет, и не было, и никогда не будет там никаких цветных революций. И выстаивают против всего мира. У ліпені КНДР наведаў міністр замежных справаў Беларусі Максім Рыжанкоў. Тады Менск і Пхеньян, як напісала МЗС, канстатавалі супадзенне пазіцый і высокі ўзровень разумення паміж краінамі па асноўных пытаннях глобальнага парадку дня. Што гэта значыць? Невядома. Белта хвалілася, што цяпер будуць адбывацца студэнцкія абмены паміж Беларуссю і Паўночнай Карэяй. Беларусь хоча пастаўляць у КНДР свае прадукты харчавання, а імпартаваць карэйскую касметыку. І гэтым марам ужо не першы год. Вось так марыў у 15-м годзе тагачасны міністр Уладзімір Макей, калі ў Менск прыехаў паўночна-карэйскі міністр. Я убежден, что отношения между Беларусью и Корейской Народно-Демократической Республикой обладают незадействованным потенциалом, и данный визит придаст новый импульс развитию белорусско-корейских контактов. У тым жа 2015 годзе беларускі экспарт у Паўночную Карэю склаў усяго $365 тысяч. Па дадзеных Белстата у 17-18 годах Беларусь увогуле не экспартавала нічога ў КНДР. А ў 19-м была сціплая лічба ў 112 тысяч. У 20-м годзе ўсяго $2000, а ў 21-м – 0. Затое Беларусь купіла тады ў КНДР ваты, марлі, бінтоў і лейкапластыраў амаль на $4000. Таму ўсё вельмі, вельмі сціпла. Эканамічную супрацу з КНДР складана ўявіць, бо яна не мае валюты, каб плаціць за беларускія тавары. Паўночная Карэя жыве ў вялікай ступені дзякуючы дапамозе Кітаю. Дарэчы, ліпеньскі візіт у КНДР быў другім пасля Кітаю замежным візітам Рыжанкова ў якасці міністра. Свае ўражанні ён апісаў пасля «Еўропа адпачывае». У 23-м годзе Александр Лукашенко некалькі разоў прапановаў Уладзіміру Пуціну супольную супрацу з КНДР у трохбаковым фармаце. Але пакуль, як бачна, Пуцін дамаўляецца і супрацоўнічае з Паўночнай Карэяй за плячыма Лукашэнкі.